Бясконца можна цешыцца, дзівіцца. Такая радасць светлая, адкуль? Два хлопчыкі рыхтуюцца радзіцца. Яны жывуць пад сэрцам у матуль. Старэйшаму 6 месяцаў, рухавы, варочаецца, цесны домік стаў. Ды голас маці, мяккі і ласкавы, пачуў і на хвілінку перастаў. А меншы, як часцінка ці крупінка, але жывое сэрцайка дрыжыць. Матулю, дзеву чыстую, дзяўчынку не патрывожыць, ціхенька ляжыць. Абдымуцца з любоўю і настане вялікая, святая весялосць. І большы хлопчык меншага пазнае, бо гэта ж уцялесніўся Хрыстос. Яго вітае радасна працеча, што перад ім паявіцца на свет. Такая незабыўная сустрэча нам адчыняе новы запавет. Прабыла ж з ёй Марыя каля 3 месяцаў і вярнулася ў дом свой. А Лізавеце настаў час радзіць, і яна нарадзіла сына. І пачулі суседзі, сваякі яе, што прымножыў Гасподзь міласць сваю да яе, і радаваліся з ёю. Пророче и предтече пришествия Христова, достойно восхвалите Тя, недоумеем мы, любовью чтущие Тя. Неплодство борочия и очи безгласия разрешися, славным и честным Твоим Рождеством, и воплощение Сына Божия мирове проповедуется.